Огнявыя рубяжы, паласа перашкоды, гук матораў. Заўтра на лініі Сталіна танкавы біятлон. Упершыню такія спаборніцтвы тут прайшлі летась у кастрычніку, і цяпер арганізатары абяцаюць пашырыць фармат біятлона, прапануюць і больш інтэрактыўных пляцовак. Непасрэдна спаборніцтвы складаюцца з некалькіх этапаў. Сёлета пазмагаюцца 4 экіпажы 120-ай механізаванай брыгады. Адпаведную атмасферу створыць і яркая піратэхніка.